Вас вітае праект «Будучыня», навуковы агляд на канале «Нямецкая хваля», на пачатку анонс сённяшніх тэмаў. Без драпінаў, у чым унікальнасць пясочнага сцынка? Сігналы з пляча, электронны стымулятар паніжае ціск. І з аўтатрасы на чыгуначную каляіну, новыя вагоны для транспартавання грузаў. У сярэднявеччы аптэчны сцынк быў вельмі папулярны. Цела яшчаркі здрабнялі на парашок, які потым прадавалі ў аптэцы. Лічылася, што гэты сродак дапамагае ад розных хваробаў. А яшчэ меркавалася, што гэты парашок добры афрадызіяк. Гэтым абяцанкам у наш час цяжка даць веры, але іншыя незвычайныя якасці гэтай жывёлы ўражваюць і сёння. Рэч у тым, што калі гэтая яшчарка рухаецца праз пясок, не ўзнікае амаль ніякага супраціву. Таму яе другая назва «пясочны сцынк» пасуе ёй лепш. Зразумела, што такія здольнасці не маглі не прыцягнуць увагу біёнікаў. Ну, хадзі сюды. Дай на цябе паглядзець. Гэта дыкі, пясочны сцынк. Як мы бачым, гэта не рыба, а яшчарка. Яшчарка з паўночнай Афрыкі. Асабліва незвычайная яе скура. На вобмацак скура вельмі гладкая, нібыта плястык. Дыкі мае дапамагчы ўдасканаліць прадукаванне электраэнергіі ў будучыні з дапамогаю сваёй скуры, ідэальна дапасаванай да жыцця ў суворых умовах падзямелля. Гэтыя жывёліны рэгулярна мяняюць скуру, таму мы лёгка можам атрымаць іх лускавінкі. То бок нам не даводзіцца наносіць шкоду жывёлінам, каб вывучыць іх скуру. Хімічны аналіз дае нечаканы вынік. Адмысловы матэрыял абараняе лускавінкі аптэкарскага сцынка ад сцірання. У ім няма неарганічных рэчываў, злучэнняў кальцыю, як у зубах ці касцях, альбо сілікатаў, як доўгі час меркавалася. Гэты матэрыял цалкам арганічны, як нашыя пазногці, валасы і гэтак далей. Цікава, што гэтыя пратэіны, гэтыя бялковыя структуры утрымліваюць у сабе доўгія цукровыя ланцужкі, якія, відаць, маюць вельмі вялікае значэнне для ўласцівасцяў скуры пясочных сцынкаў. Гэтага сцынка пазычылі для эксперыменту заалагічнай калекцыі, то бок не забілі адмыслова для гэтага доследу. У лабараторыі на яго скуру накіроўваюць струмень пяску, каб праверыць яе структуру на трываласць да трэння. Паралельна Вернер Баумгартнер тэстуе звычайную пласціну са шкла. Як мы бачым, шкло стала малочнага колеру. Яно падрапалася ў выніку дзеяння пяску ўжо праз хвіліну, а пясочнаму сцынку нічога ніякага. Яго скура засталася бліскучай, як і на пачатку. Гэткай яна будзе і праз 12 гадзінаў. Драпінаў не відаць нават пад мікраскопам. З дапамогай сканера біёнікі могуць дакладна адлюстроўваць структуру паверхні скуры пясочнага сцынка. Калі ў навукоўцаў атрымаецца стварыць аналог, яны змогуць распрацаваць празрыстыя пакрыцці з надзвычай высокую супраціўляльнасцю. Мы хочам перанесці гэтыя ўласцівасці на тэхнічныя паверхні, устойлівыя да драпінаў лакі пакрыцці сонечных батарэяў. Каб гэтыя сонечныя батарэі можна было выкарыстоўваць і ў пустэльні. Перажыўшы пясчаную буру, звычайная сонечная батарэя моцна падрапалася б і перастала б функцыянаваць, а такое пакрыццё дазволіла б выкарыстоўваць яе даўжэй. Але дыкі здольны на большае. З дапамогаю кампутарнага тамографа біёнікі даследавалі, якім чынам аптэкарскі сцынк рухаецца пад зямлёю. Яны зрабілі нечаканае адкрыццё. Прасоўваючыся скрозь пясок, сцынк няспынна перакручвае сваё цела тройчы за секунду. Навукоўцы меркавалі, што пры гэтым ён шчыльна прыціскае свае канцавіны да цела. З дапамогай ядравага магнітнага тамографа мы ўбачылі, што сцынк актыўна карыстаецца пярэднімі і заднімі лапкамі. Ён каардынуе рух, варушачы імі нібы вёсламі. Уявіце сабе, калі я рухаюся ў гэты бок, пясок асыпаецца. Тут я прасоўваю руку наперад, а там назад.
Рухаючыся назад, я сціскаю пясок у гэтым месцы і адштурхоўваюся. Тады тут пясок пачынае асыпацца, робіцца падатлівым. Я рухаю рукой наперад і гэтак прасоўваюся скрозь пясок. Даследнікі на чале з Вернерам Баумгартнерам распрацавалі апарат, які сімулюе рухі аптэкарскага сцынка. І зразумелі, чаму ён перакручваецца дакладна 3 разы за секунду, што адпавядае паваротнай частаце 3 герцы. Гэтак ён ашчаджае энергію. Аптэкарскі сцынк перасоўваецца з паваротнай частатой 3 герцы. На прыладзе, якая імітуе яго рухі, мы бачым, што пры перасоўванні праз пясок на 3 герцах рухавік патрабуе найменш энергіі. Як відаць, гэтая частата найбольш эканамічная з гледзяшча энергавыдаткаў. А ахенскія навукоўцы хочуць выкарыстаць сцынка ў якасці ўзору для новых відаў транспартавання буйназярністых матэрыялаў. Прыкладам для транспартавання зярністых матэрыялаў, усяго, што мае форму парашку, альбо ў будаўнічай галіне, дзе трэба перавозіць пясок, жвір. Перавозіць зярністы матэрыял даволі складана. Яго нельга ўхапіць, бо ён цячэ. Але і праз трубы транспартаваць яго таксама нельга, бо трубы часта забіваюцца. Дзякуючы дыкі, некалі можна будзе не перавозіць парашок, пясок і жвір на цяжкавіках, а транспартаваць па трубах, але сцынку гэта будзе відаць усё адно. Гэта і сапраўды быў бы вялікі крок наперад. Таямніцу аптэкарскага сцынка ўдалося разгадаць, уважліва назіраючы за ім. Азіз Бехіт прыглядаецца да ўсяго яшчэ больш пільна. Ён даследуе, як паводзіцца матэрыял на ўзроўні атамаў. Ягоныя фундаментальныя доследы аднойчы могуць прыдацца фармацэўтыцы альбо для распрацоўвання сонечных батарэяў. Ён герой нашай серыі «Бліскучы інтэлект» пра маладых навукоўцаў з усяго свету, якія жывуць у Нямецчыне. З ім сустрэлася мая калега Мар'ён Гютер. Я вывучаю электроны, розныя іх станы. Назіраю за тым, як узаемадзейнічаюць паміж сабой атамы і малекулы. За структурай гэтых працэсаў, іх дынамікай. Мяне завуць Эмад Флеар Азіз Бехіт. Я родам з Каіру. Мне 30 гадоў. Ва універсітэце я быў найлепшы студэнт. Атрымаў 2 стыпендыі з Нямецчыны, якія дазволілі мне прыехаць сюды. Рашэнне прыехаць у Нямецчыну ўзнікла дзякуючы нямецкай службе акадэмічных абменаў ДААД. Дзякуючы ёй сюды прыязджаюць навукоўцы з усяго свету. Усе культуры збіраюцца разам. Я егіпцянін, працую разам з ізраільскімі ды арабскімі аспірантамі. Мы сядзім за адным сталом і пры гэтым выдатна пачуваемся. Калі сфармуляваць коратка, я вывучаю паводзіны атамаў, малекулаў ды палімераў у водных рошчынах з дапамогай рэнтгенаўскай спектраскапіі. Гэта важна, напрыклад, у біялогіі ды медыцыне. Як рэагуе гемаглябін на перапады тэмпературы? Што адбываецца пры гэтым у чалавечым арганізме? Тут я маю цудоўныя умовы для доследаў. Усяго 1,5 году таму я абараніў дысертацыю, а ў мяне ўжо ёсць уласная працоўная група. Я тут самы малады кіраўнік групы. Я хацеў бы застацца ў Берліне. Люблю гэты горад. Тут я знайшоў месцы, што нагадваюць мне пра маю культуру. Яны мне асабліва дарагія, напрыклад, мая бажніца. Гэта адно з маіх улюбёных месцаў. Некаторыя мясціны мне падабаюцца, бо там прыемна бегаць, напрыклад, возера Шляхтензея. Вакол яго можна прабегчы 10 кіламетраў. Для мяне гэта ідэальнае атачэнне. Мне падабаецца гэтая культура. У Нямецчыне не проста інтэгравацца, але калі гэта ўдаецца, то жывецца тут сапраўды добра. Я люблю выпіць піва ў адной сімпатычнай карчме. У раёне Шпандаў ёсць бровар. Там вараць свежае піва, смак проста фантастычны.
Што да нямецкага надвор'я, прынамсі яно не такое кепскае, як мне расказвалі. Тут ёсць усе поры году. Часам свеціць сонца, а часам ідзе снег ці дождж. Але мяркую, гэта нашмат лепш, чымся 10 месяцаў на год вытрымліваць 40-градусную спёку. Пражыўшы тут 7 гадоў, я магу сказаць, тут я дома і хачу тут застацца. У бальшыні выпадкаў людзі адчуваюць свой крывяны ціск толькі тады, калі ён значна перавышае норму, але на гэтай стадыі хвароба часта ўжо паспела нанесці арганізму вялікую шкоду. Існуе рызыка інфаркту ды хваробаў сэрца, а таксама парушэнне кровазвароту ды ныркавай недастатковасці. Каля 20-30% дарослага насельніцтва пакутуюць ад павышанага ціску. У пажылых людзей гэтая праблема сустракаецца яшчэ часцей, але на ціск можна паўплываць з дапамогай руху, дыеты, а калі трэба, то і лекаў. Звычайна гэта дапамагае, калі ж не, то ў будучыні пацыентам можа прыйсці на дапамогу рэвалюцыйны метад. Вальтер Ункерт ужо шмат гадоў пакутуе ад высокага ціску. 20 гадоў таму, калі ён падаразаў кусты ў садзе, яму стала млосна. Сэрца пачало моцна калаціцца. Ціск падскочыў так, што спадару Ункерту цудам удалося выжыць. 6 дзён ён правёў у рэанімацыі, ды 6 тыдняў у шпіталі. Пасля гэтага выпадку Вальтер Ункерт штодня прымаў да 13 відаў лекаў. Некаторыя з іх маюць моцныя пабочныя дзеянні. Часам Вальтеру Ункерту даводзілася кожныя 10 хвілінаў бегаць у прыбіральню. Жыццё стала невыносным. Выпадкова ён даведаўся пра даследніцкі праект у медычным універсітэце Ганноверу. Там навукоўцы выпрабоўваюць новую прыладу, якая можа панізіць ціск без ужывання лекаў – электронны стымулятар. Вальтеру Ункерту дазволілі ўзяць удзел у доследах. У канцы 2007 году яму імплантавалі стымулятар. Для мяне гэта быў вельмі радасны момант. Аперацыю зрабілі перад калядамі. Гэта быў нібыта калядны падарунак. Справа на грудзях у яго яшчэ добра відаць шнар ад аперацыі. Пад скураю можна намацаць прыладу. Адтуль кабель вядзе да нервовых вузлоў на абедзвюх сонных артэрыях. Стымулятар уплывае на гэтыя вузлы праз электраімпульсы. У выніку ў мозг перадаецца сігнал, што ціск яшчэ вышэйшы, чым насамрэч. А мозг, у сваю чаргу, дасылае сігналы да сэрца, крывяносных судзінаў ды нырак, каб панізіць ціск. Пасля аперацыі тэрапеўт Ян Мене назірае за пацыентам. Праз сэнсар на грудзях доктар можа настроіць стымулятар праз скуру. Ян Мене выпрабоўвае на кампутары, якая частата найлепшая для пацыента. То бок, як часта цягам хвіліны трэба стымуляваць артэрыі. Ён у захапленні ад вынікаў. Гэта не можа пакінуць абыякавым. Мы маем справу з насамрэч цалкам новай сістэмай. Упершыню для таго, каб знізіць крывяны ціск, выкарыстоўваецца хірургічнае ўмяшальніцтва. Уражвае тое, што на кароткі час нам удаецца знізіць ціск нават больш, чым на 100 мм. То бок, калі уключаеш гэтую прыладу, у некаторых пацыентаў ціск падае з 200 да 100. Наколькі эфектыўна яна дзеяць на Вальтера Ункерта? 175/84 такія небяспечныя паказнікі ён мае без стымулятара. Калі ж уключыць прыладу, то неўзабаве ціск моцна змяншаецца. Прылада працуе добра, але ж ёсць і пэўная небяспека. У некаторых пацыентаў гэтая тэрапія можа прывесці да ускладненняў, нават да інфаркту. Калі ж гэтага эфекту дасягаць з дапамогай лекаў, якія пацыент мае прымаць усё жыццё, то рызыка нашмат меншая, чымся ў выпадку аперацыі. Ужо каля 250 пацыентаў ва ўсім свеце прайшлі такую аперацыю. Прааналізаваўшы вынікі, можна сцвярджаць, аперацыя можа выклікаць параліч нерву альбо болі, якія доўжацца не адзін месяц. Аднак цяжка хворым, як, напрыклад, Вальтеру Ункерту, гэтая прылада можа моцна дапамагчы. Цяпер я пачуваюся нашмат больш свабодным, у мяне зноў з'явіўся смак да жыцця. Я магу ўдзельнічаць ва ўсіх яго праявах. Я вельмі шчаслівы і з аптымізмам гляджу ў будучыню. Калі стымулятар вытрымае ўсе выпрабаванні ды атрымае афіцыйны допуск на рынак, то ўжо ў 2010 годзе ён зможа дапамагчы цяжка хворым людзям з высокім ціскам вярнуцца да актыўнага жыцця.
А я вітаю ў студыі прафесара Детлефа Гантена. Доўгія гады ён узначальваў шпіталь Шарытэ і ёсць экспертам у пытаннях павышанага ціску. Як вядома, колькасць людзей, якія пакутуюць на гэтую хваробу, імкліва ўзрасла і дасягнула каля мільярду чалавек. У сюжэце мы ўбачылі магчымае развязанне, ці дапаможа прылада усім хворым. Так, гэта адно з магчымых развязанняў, але ж не адзінае. Натуральна, што немагчыма забяспечыць мільярд чалавек такімі высокатэхнічнымі прыладамі. Але ж гэта надзвычай эфектыўны метад. Гэтаму пацыенту пашанцавала, бо ён трапіў у добрую клініку. Звычайна высокі ціск лечаць не ў клініцы, а дома лекамі альбо, што яшчэ лепш, прафілактычнымі захадамі. Рэгуляваннем масы цела, спартовымі практыкаваннямі, абмежаваннем ужывання солі, адмовай ад палення і гэтак далей. Дык што ж ідзе не так у нашым свеце? Чаму так шмат людзей пакутуюць на высокі ціск? Рэч у тым, што нашае цела не ўзнікае тады, калі мы нараджаемся. Яго біялагічныя асновы заклаліся, калі ўзнікла само жыццё. 3,5 мільярды гадоў нікуды не падзеліся з нашых генаў. Гэта спадчына гісторыі жыцця на нашай планеце. Мы мусім зважаць на тое, што біялогія не змянялася гэтак хутка, як умовы нашага жыцця, прадыктаваныя цывілізацыяй ды культурай. Таму і ўзнікаюць цывілізацыйныя хваробы. Хваробы сэрцава-судзіннай сістэмы і павышаны ціск – адна з іх. Прычына ў розніцы паміж біялагічнымі перадумовамі ды атачэннем, у якім мы жывем, то бок у культуры цывілізацыі. Значыць, мы зашмат сядзім у офісах і замала ходзім на паляванне, замала рухаемся і няправільна харчуемся. Сапраўды, я люблю паўтараць, чалавек бегаў цягам усёй сваёй гісторыі, калі ператварыўся ў гома сапіенс, калі з жыхара афрыканскай саваны ператварыўся ў істоту, адзначаную культурай. Спачатку ён уцякаў ад вялікіх звяроў ды пераследаваў малых, каб забяспечыць сабе харчаванне. Мы ж больш гэтага не робім, а проста ідзем і купляем, што трэба. Купляем шмат слодычаў, п'ем вельмі салодкія напоі. Замала рухаемся і сапраўды для крывяноснай сістэмы гэта шкодна. На мінулым тыдні ў Берліне адбыўся кангрэс, прысвечаны пытанням аховы здароўя. Вы яго старшыня. У ім удзельнічалі шмат выбітных навукоўцаў. Галоўнай тэмай была глебалізацыя аховы здароўя. Абмяркоўвалася таксама пытанне індывідуалізацыі медыцыны. Ці ёсць тут нейкая сувязь? Ці можна спадзявацца, што індывідуалізаваная медыцына зможа лепш даць рады высокаму ціску? Так, генетычныя доследы прасоўваюцца далёка наперад. Гэта таксама абмяркоўвалася на кангрэсе. У будучыні, магчыма, мы зможам прааналізаваць геном кожнага пацыента за 1000 еўраў. Гэтак можна будзе атрымаць інфармацыю пра генетычна абумоўленыя схільнасці. Вынікі аналізу можна будзе выкарыстоўваць для індывідуалізацыі медыцыны, распрацоўвання новых лекаў. Але тут важны не толькі тэхнічны бок, але і асабістая адказнасць. Калі мы ведаем, якія генетычныя перадумовы маем, то можна адмыслова дапасаваць свае паводзіны ды адказна ставіцца да уласнага здароўя. Гэта не менш важна за медычнае ўмяшальніцтва. Індывідуалізаваная медыцына азначае, што можна на падставе генетычнай інфармацыі падабраць больш эфектыўныя лекі, так? На падставе генетычнай інфармацыі можна як у выпадку высокага ціску, так і пры іншых хваробах, напрыклад, раку, выбраць адмысловыя лекі, якія будуць добра дзеяць, а таксама падабраць правільную дозу. Можа, праз нейкі час ужо пры нараджэнні немаўляці будуць рабіць поўны генетычны аналіз, каб вызначыць ягоныя схільнасці ў пляне здароўя, каб чалавек мог весці адпаведны лад жыцця. Тэхнічна гэта будзе магчыма, але ж трэба быць асцярожным, каб не ўзнікла злоўжыванняў, як і ў выпадку іншых лабараторных доследаў. Але ж асабістую кансультацыю доктара гэта ўсё адно не заменіць. Шчыры дзякуй вам за гутарку, спадару Гантен. Калі ласка. Несумненна, транспартаванне грузаў чыгункай нашмат больш выгаднае, чым аўтатранспартам. Цягнікі ўтвараюць нашмат менш шуму і шкоды для навакольнага асяроддзя. Аднак інфраструктура нямецкай чыгункі не дае рады нагрузкам. Транспартаванне грузаў чыгункай вырасла на 7%. Гэты від транспарту практычна вычарпаў свой патэнцыял. Што рабіць? Прынамсі, аптымізаваць нагрузкі, то бок аптымальна спалучыць аўтамабільны ды чыгуначны транспарт. Straße und Schiene. Грамадзяне і палітыкі патрабуюць перавозіць грузы чыгункай. Гэтак можна зменшыць колькасць коркаў на дарогах і шкоду для навакольнага асяроддзя.
Аднак чыгунка даўно дасягнула межы сваіх магчымасцяў. Ва ўмовах наяўнай інфраструктуры нельга пераразмеркаваць на яе карысць яшчэ большую колькасць грузаў. Трэба павялічыць эфектыўнасць транспартавання, лічыць уладальнік чыгуначнай кампаніі Т'еры Ле Гію. Ідэя сапраўды рэвалюцыйная. Транспартаванне чыгункай мае адбывацца толькі на далёкія адлегласці, а на кароткіх трэба абмежавацца аўтамабілямі, да таго ж без пераладоўвання. Да нас набліжаецца таварняк. Яго вагоны нагружаны прычэпамі цяжкавікоў. Такія цягнікі курсуюць паміж Перпіньянам ды Люксембургам і Ліёнам ды Турынам. Ладаванне ды разладоўванне цяжкавіка займае некалькі хвілінаў. Мы можам адначасова працаваць з усімі вагонамі. Тады ўвесь працэс займае 20 хвілінаў, і цягнік можа ехаць далей. Мэта бізнэсоўца аптымальна спалучыць аўтамабільны і чыгуначны транспарт. Сакрэт у тым, што грузавая платформа круціцца. Потым пад'язджае цягач і адцягвае прычэп ад вагону. Гэта не ідзе ні ў якое параўнанне са складанымі працэсамі пераладоўвання на традыцыйнай чыгунцы. Так, гэтыя вагоны трохі больш складаныя і даражэйшыя, але ж затое станцыі пераладоўвання абсталяваныя нашмат прасцей. Нам не трэба пад'ёмных кранаў, складаных пагрузачных платформаў. Увесь працэс прасцейшы і хутчэйшы. Гэтак жа і з ладаваннем. Кіроўца цяжкавіка пад'язджае да акенца, атрымлівае квітанцыю, падвозіць свой прычэп да платформы і грузіць яго на цягнік. У гэтым і навіна метаду. Развярнуўся і можна ехаць далей. Пераход з аўтамабіля на цягнік адбываецца вельмі гладка і не патрабуе складанай інфраструктуры. Гэтак наяўныя чыгуначныя шляхі можна выкарыстоўваць нашмат больш эфектыўна. Да таго ж транспартаванне чыгункай стане больш прывабным для экспедытараў з прычыны хуткасці ды пунктуальнасці. Калі б спраўдзілася задума спадара Ле Гію, гэтыя цягнікі ездзілі па ўсёй Еўропе, аднак новая ідэя сутыкнулася з нечакана моцным супрацівам. Гэтая сістэма цалкам новая. Вагоны моцна адрозніваюцца ад тых, якія выкарыстоўваліся дагэтуль. Таму ўзнікаюць затрымкі ды праблемы з кантрольнымі органамі. Яны сумняюцца, што нашыя новыя вагоны будуць добра ўзаемадзейнічаць з традыцыйнымі. Не ведаючы нашай сістэмы, яны баяцца выдаваць нам сертыфікаты бяспекі. Апрача таго, нам складана спалучыць звычкі кіроўцаў цяжкавікоў са звычкамі чыгуначнікаў. Rythme de réaction qui sont aujourd'hui encore assez différents entre la route et le ferroviaire. Але новы метад набірае абароты. Цягнік запаўняецца ў сярэднім на 70%. Хутка штодня ў кожным кірунку будуць ездзіць па 2 цягнікі. Пачатак пакладзены. Магчыма, якраз за гэтай тэхналогіяй будучыня транспартавання грузаў. Калі б мы мусілі выбраць, якое спачуцце ў чалавека самае важнае, бальшыня б, напэўна, назвала зрок. Наш глядач з Паўднёва-ўсходняй Азіі хоча больш даведацца на гэтую тэму. Прывітанне. Як цудоўна, што вы зноўку з намі. І вось яшчэ адно цікавае пытанне, якое даслаў нам глядач. Паскаль Кабо з Сінгапуру хоча ведаць, як функцыянуе вока. Давайце пакажам гэта на прыкладзе рамантычнага позірку. Што адбываецца, калі мужчына глядзіць на сваю каханую? Святло праходзіць праз рагавіцу, якая выконвае абарончую функцыю і дасягае вясёлкавай абалонкі. Яна прапускае то больш, то менш святла, як дыяфрагма фотаапарата. Далей святло ідзе ў лінзу. Яна дапасоўваецца да далечыні аб'екту. Таму на заднюю сценку вочнага яблыка заўсёды трапляе рэзкая выразная карцінка. Гэтая канструкцыя, якая нагадвае вясковую прыбіральню, макет чалавечага вока. Прынцып камеры абскуры вядомы ўжо больш за 2000 гадоў. Усярэдзіне перавернутая карціна свету ў мініятуры.
Гэтак жа і ў воку нашага Рамео. На задняй сценцы вочнага яблыка якраз з'явіўся твар ягонай Джульеты. Цяпер пачынае працаваць сятчатка. Некаторыя яе клеткі адказваюць за ўзровень святла, іншыя за колеры. Яны ператвараюць энергію святла ў электрычныя імпульсы. З сігнала ўзрокавага нерву мозг стварае ў галаве карціну свету, якая ўжо не стаіць дагары нагамі. Але пра тое, як гэта адбываецца, распавядзем іншым разам. Калі ў вас узніклі пытанні, напішыце нам. Наш сайт у інтэрнэце dv-world.de/проект-цукунфт. Да хуткай сустрэчы і не забывайцеся, важна не пераставаць задаваць пытанні. Калі вам таксама не дае спакою нейкае навуковае пытанне, напішыце нам, мы паспрабуем адказаць на яго. Калі мы ўключым адказ у праграму, вы атрымаеце ў падарунак DVD Айнштайнчыка. На сёння гэта ўсё, да сустрэчы праз тыдзень. Пакуль.